Наше шоу называется «Гутарки». Дякую вам, што прыйшлі. Ці, як кажуць мае рускамоўныя сябры, гутарікі. Так, Мне вельмі падабаецца, што яны не здольныя прачытаць слова «гутаркі» па-беларускі, яны чытаюць «гутарікі». Ну, я так адказваю, так і ёсць. Гэта шоу «Гутарікі». Гэта вось першы гутарік, я другі гутарік. Гэта шоу, якое адразу паказваюць пасля калыханкі. Вось, два гутаріка, збіраемся і гутарім. Ну, як кажуць мае сябры. Ну вось, шоу «Гутаркі». Мы будзем тут гутарыць адзін з адным. З вамі будзем гутарыць таксама, абавязкова. Так? Хто будзе гутарыць? Шмат будзе гутарыць з намі, да яго будзе падарунак. Будзе падарунак. Хто? Так, вы што вы хочаце сказаць? Першы чалавек, які гутарыць. Так? Калі трэба, будзеш гутарыць. А, дзякуй. Бачце, гэта не складана. І ў нас будзе падарунак. Які? Кніжка, якая сёння паступіла, ці учора паступіла ў продаж, гэта беларускамоўная версія кнігі «Зяння» Стывена Кінга. Вау. Стывен Кінг. Вы разумееце? Але ўнутры кніга Караткевіча. Каб было цікава. Так. Але я таксама я ад сябе матывацыю дадаю матывацыю, таму што я ведаю, што не ўсім падабаюцца кнігі як падарункі. Гэта такое, ну я не ведаю, з дзяцінства, ну нешта самае дрэннае падарункі. Мне здаецца так. Хто не любіць кнігі як падарункі? А можете пляскаць, каб гэта было гучна. Ну вось 3 чалавека. Ну вось для вас у мяне ёсць вось такі Toxic Waste Slime Liquor. Я не ведаю, што гэта, я купіў у Half-Price. Ну, таксама, 2 чалавека сёння выйграюць нешта дзіўнае, так скажам. Але гэта таксічнаму ўдзельніку. Таксічнаму ўдзельніку. Гэта дэзодарант. Гэта сапраўды дэзодарант? Тут напісана «лікер». Гэта азначае, ну, лізаць. Хто будзе сёння гутарыць дзеля таго, каб вось гэта выйграць? Ну, 2 чалавека, добра. Окей, для таго, хто будзе гутарыць нармальна, не таксічна. Тут ёсць аўтограф, прыкідаеш? Вось, я зразумеў. Вось гэта на беларускай мове, таму, хто будзе гутарыць з намі на беларускай мове. А вось гэта хто будзе на рускай мове, так? Добра, таму што вы не саромецеся, можна тут гутарыць не толькі на беларускай мове, можете гутарыць на 2 мовах, так, добра? Але мы гэта выражам. Ну, на 2 я маю на ўвазе на беларускай Тарашкевіцы і на наркамаўцы. На наркамаўцы таксама. Дарэчы, першая тэма у нас будзе мова. Чаму? Вось глядзіце, я хочу вам сказаць, мы ўсе размаўляем на розных мовах і ў эміграцыі. Гэта галоўная для нас тэма, якую мову вывучаць і чаму, ну, там, шукаем прычыны не вывучаць польскую мову, так? Ну, там, ну, ось. Хто гэта быў? Хто гэта быў? Пагутарым з гэтым чалавекам. Хто гэта быў? Чый тэлефон? Я да так саромеюцца гутарыць. Не ўсе людзі разумеюць канцэпцыю гэтага шоу. Так, не ўсе людзі. Ну, вось, калі мы назвалі, калі мне патэлефанавала сяброўка, спытала пра то, што сёння гутарікі, я падумаў, ну так мне так падабаецца, калі рускамоўныя сябры не разумеюць беларускую мову. Таму што калі, напрыклад, я зрабіў беларускамоўны выступ, выклаў у інтэрнэт, там пісалі ў каментарыях: «О, оказывается, я знаю еще один язык». Ну і мне гэта не вельмі падабалася, гэта азначала тое, што я дрэнна размаўляў на беларускай мове. Вось, я хочу так размаўляць, каб ніхто не разумеў, нават беларусы. Вось так добра размаўляць на беларускай мове, так выдатна ведаць беларускую мову. І вось у эміграцыі шмат пытанняў па мовам, на якой мове з кім размаўляць, так? І таму мы абралі гэта першай тэмай, тому што мы і ў эміграцыі, і мы на іншай мове, там упершыню робім шоу для сябе, там імпрэзацыйнае на беларускай мове. І ну, цікава пагутарыць пра мовы, хто якія мовы ведае, якія экзатычныя, мабыць, мовы ведае. Якія ты мовы, Міхась, ведаеш? Ну, я самую экзатычную мову ведаю беларускую.
Ты носьбіт беларускай мовы. Я хацеў ужыць гэтае слово носьбіт. Я не ведаў лепшага моманту для слова носьбіт. Носьбіт інфармацыі флешка, можна было. А ты не можаш быць носьбітам беларускай? Не, ну магу быць носьбітам. Ну гэта так проста неяк ганарліва гучыць, неяк такая адказнасць адразу. Міхась носьбіт. Гучыць як прозвішча. Ну, слухай, я з Брэста, таму я адразу ведаю польскую мову. Адразу. Не, ну, слухай, я ніколі сапраўды не вучыў польскую мову. Ну, не было такого, каб я там сеў за падручнікі, вучыў. Таму што я з Брэста, у меня ад самага дзяцінства у меня польскае тэлебачанне. Я ад самага дзяцінства там глядзеў польскае тэлебачанне, польскія там мульцікі на польскай мове. Плюс там, ну, памежная краіна. У Брэсце паказвалі польскае тэлебачанне? Так. Яно у мяне лавіла на звычайную антэну. У вас таксама? Хто з Брэста? І вы глядзелі польскае тэлебачанне? Оу, і нават дагэтуль польскае тэлебачанне паказваюць? Я спачатку падумаў, ты пра Белсат кажаш. Ну, я не ведаю, як зараз, але вось у маім дзяцінстве там у 90-е, нулявыя так было. Больш за то я скажу, што, напрыклад, лічыльнікі на польскай мове я вось вывучыў менавіта по польскаму лато, якое паказвалі замест рэкламы часам. Ёсць такі там тоталотак польскі, калі там выскакиваюць гэтыя шарыкі з нумарамі, такі 34. Ну так я вывучыў лічэбнікі, ну типа, насамрэч. Што это такое 64? Потым распавяду. Дададзім субтытрамі. І я, ну, сапраўды, больш за тое, ты як бы, калі ты жывеш в Брэсце, там бацькі, ты сам, ты заўсёды ездзіш у Польшу там па закупы, таму ты ад самага дзяцінства ўжо ведаеш нейкую такую польскую мову на нейкім такім базавым узроўні. То бок там ведаеш, ад самага дзяцінства я ведаў там ужо такі базіс, як там дзень добры, дзенькуе, нема в самаходзе жадных папіросаў. Ну, ведаеш, такая класіка. То не мое 50 картонов Мінска небескего. Так што вось. Мне нават зараз крыўдна праз тое, што ведаеш, маё ўсё атачэнне гэта беларусы і украінцы. Я польскай мовай, ну, амаль не карыстаюся, хоць я ведаю на такім добрым сярэднім узроўні. Вся моя польская мова гэта прыйсці ў бедронку і сказаць: "Так, мам, карта бедронкі". Ну, типа, і то гэта у тых выпадках, калі мы з касіркай робім выгляд, што мы абодва не ведаем рускую мову. Хто ведае польскую мову? Не толькі ў кавярнях. Вы ведаеце добра? У вас ёсць, хто ведае, то вы нават і грамадзянства польскае ёсць, так? Ёсць? У кого ёсць? Здраднік! Ну, у вас ёсць, і у вас ёсць, так? Ну, давайте я по тварам зразумею, у кого ёсць. У кого больш весёлая. Слухай, ну, блин, мне падаецца, беларусу асабліва не праблема вывучыць польскую мову. У меня есть гісторыя пра тое, што я недзе год таму ехаў таксі. Гэта акурат было пасля 9 траўня мінулого года. Калі памятаеце, Лукашэнку стала херова ў Маскве, ён там знік на некалькі дзён, і ўсе гэтыя чуткі пачалі з'яўляцца, што там все, там Лукашенко памёр, і всякае такое. І мы едзем у таксі з маёй дзяўчынай, абмяркоўваем гэту сітуацыю, і аказалася, што хлопец, кіроўца, ён такі быў малады хлопец, ён аказаўся беларусам, ён гэта пачуў там про Лукашэнку, такі вау, адразу ажывіўся такі. І штосьці мы там разгутарылі з ім, і ён кажа, ну, ён пра сябе пачаў распавядаць, кажа, ну, я вот из Могилёва, вот, пока вот с польским языком херово, вот, потому что, ну, уже полгода живу, но что вот не могу вот выучить польский язык. Вот говорят, что вот если ты знаешь белорусский, то с польским легче. Ну, я такие, ну, и он говорит, ну, я-то белорусский не знаю, поэтому вот так вот. И я еду, я таки думаю, блин, это... Мне адразу згадалася гэта цытата Францішка Багушевіча про тое, што не пакідайце мовы нашай беларускай, каб не памерці. І, ну, не все ведаюць канцоўку, каб не памерці ў Польшы. Так, ну, я не ведаю, але я хачу вывучыць таксама польскую мову. Адзінае, што я гляджу футбол з каментатарамі на польскай мове. Вы глядзіце футбол з каментатарамі на польскай мове? Так.
О, і дапамагае вучыць польскую мову? Я ведаю. Я каментую. Это я каментатор. Так, я вось, ну, давайте про мову. Ты ведаеш, атрымліваецца, беларускую, рускую мову і польскую мову. Ты ведаеш. 3 славянскія мовы. Украінскую яшчэ можна далічыць. Ну, я на ёй не Ну, і размаўляю. чэшскую тады можна сказаць. І славенскую. Усе славянскія мовы ты Не, ведаеш. ну слухай, і насамрэч у меня з украінскай такая сітуацыя, што я на ёй не размаўляю, але ну вядома, я цалкам разумею, але я значна лепш чытаю па-украінску, чым па-польску. Гэта просто факт. Ну, мабыць, гэта таму, што польская на лацінкі, і гэта крыху Ну, так не звыкла А я для нас. тупы. Так, ну вось на лацінкі польская, вось, а беларуская мова, яна унікальная на самой справе, пра гэта мала хто кажа, што беларуская мова, яна ёсць і на лацінкі, яна ёсць і на кірыліцы, вы ведаеце, так? І яна ёсць яшчэ арабская беларуская мова, ведаеце, арабіца ёсць, вы ведаеце? Вы ведаеце гэта? Ці... Вось, арабская беларуская мова, гэта калі я на ёй размаўляю, на самой справе гэта ёсць, і ёсць нават сайт, які паказвае, вы можете там напісаць на беларускай мове штосьці, і там будзе арабская версія гэтага. Вы бачылі гэта? Ну, я падумаў зрабіць такі мерч. Я убачыў, як будзе жыве Беларусь на арабскай беларускай мове, і я зраблю такі мерч, кіслотны, блакітны будзе кіслотна-блакітная цішотка, і ружовым будзе арабскімі літарамі беларускімі напісана «Жыве Беларусь». Мне здаецца, будзе прыгожа. Ужо ёсць такое? Хто зрабіў? Палякі? А хто зрабіў? Ну, хто зрабіў? Ну, такі, ну, хто ж, дзе? Хто бачыў такое? А вы сапраўды бачылі такое? Так. Такое ёсць? Ну, і колеры те ж самыя. Блакітныя і ружовыя, кіслотныя. Ну, таму што беларускі ўвесь мерч гэта, белы-чырвона-белы. Не ведаю, чаму менавіта гэтыя колеры, але амаль усё бела-чырвонае, разумееш? І я хачу зрабіць нешта такое, не абавязкова ў колер сцягу, разумееш? Ты можаш, слухай, калі жыве Беларусь занятая, ты можаш зрабіць за Беларусь. Я акурат чырвона-зялёнае ўзяць, каб не было. Не, тады я зраблю за Беларусію. Ну, гэта будзе больш прыгож, таму што больш будзе арабскага такого будзе, так. У 2 радкі будзе. Можаш зрабіць цішотку 100% арабіца. О, дзякуй. Дзякуй за ідэю. Я нічога не зраблю. Потому што мне не падабаецца, што ўжо зрабілі гэта, я куплю просто. Я думаю, ідэя на мільён. Всім спадабаецца, все-таки такое ёсць. Гэта было ў «Сімпсонах». Так, вось я ведаю, якія мовы. Я ведаю беларускую мову, можна сказаць, ведаю, але не так выдатна я ведаю. Я таму што спрабаваў чытаць на беларускай менавіта мове, вось такой сапраўднай беларускай мове, што там мне было складана чытаць. А што ты чытаў? Я чытаў гэтую маляванку. Я думал, ты скажаш, мне было цяжка чытаць на беларускай мове, таму што гэта была Біблія. Я уже казав, мне падабаецца жарты на рэлігіёзныя тэмы на беларускай мове. Чаму? Потому што мне падабаецца ідэя, вось у мяне ёсць мэта на беларускай мове, каб быў такі жарт пра мусульман менавіта на беларускай мове, каб мяне забілі менавіта за жарт на беларускай мове пра мусульман. Ну, таму што гэта будзе лепшая рэклама беларускай мовы. Ну, усе будзе, што там за жарт? Перакладзіце, калі ласка, што гэта за мова? Ну, усім будзе цікава, што гэта было. І за што забілі чалавека. Так, я, напрыклад, ведаю азербайджанскую мову. Я з дзяцінства ведаю дзве мовы. Я білінгв. Ну, гэта гучыць вельмі крута, нібы я там мутант. Я ў школе Ксавье школа, мой настаўнік. Ён выкладаў мне дзве мовы, азербайджанскую і рускую, атрымліваецца. Беларускую я пазней вывучыў. Вы таксама, вы ведаеце з дзяцінства і беларускую, і рускую мову, так? Нібы. І азербайджанскую мову з дзяцінства я ведаю ад бацькоў
І таму галоўная праблема, калі мяне, напрыклад, сябры пыталі там нейкія словы, я заўсёды не ведаў азербайджанскую мову, таму што сябры заўсёды пытаюць лаянку. Ну, разумееце, там, напрыклад, падходзіць: «О, ты ведаеш азербайджанскую мову, а як будзе пізда на азербайджанскай мове?» Ну, это былі беларусы, таму яны пыталі, як будзе похва на беларускай мове. Ну вось, а я не ведаю такія словы, таму што я ад бацькоў ведаю азербайджанскую мову. Яны перада мной, ну, не казалі слова пізда, там, ну, толькі на рускай мове яны так казалі. А на азербайджанскай не казалі, і таму я на азербайджанскай не ведаю ніводнага дрэннага слова. Слухай, у меня такое пытанне. Калі твае бацькі не лаяліся перад табой, то як яны абмяркоўвалі армян? Першага заб'юць Міхася. Я хотел сказать, что смак мовы — гэта прымаўкі заўсёды. Ну, таму што заўсёды гучыць цудоўна. Я вось на азербайджанскай мове ад маці і ад таты ведаю прымаўкі. Ну, я заўважыў, што ўсе прымаўкі, якія я чуў на азербайджанскай мове, яны так ці інакш пра гаўно. Ну, гаўно заўсёды ёсць у прымаўках, якія я чуў. Окей. І яны мне ўсе падабаюцца, таму што гучаць вельмі салодка, вельмі смачна гучаць. Можна прыклад? Я прыклады раскажу, а вы ведаеце прымаўкі беларускія? Ведаеце? Так, давайте я адну прымаўку і вы адну прымаўку. Вы беларускую, я азербайджанскую. Добра? Мне вельмі падабаюцца азербайджанскія прымаўкі, якія я ведаю, таму што, ну, на азербайджанскай мове вельмі салодка гучаць. Ну, калі перакладаеш, ну, яны не так гучаць, гэта зразумела. Але вось, напрыклад, пачуйце гэта. Напрыклад, у нас ёсць такі выраз «похгай над тым». Хто ведае? Ну, там былі людзі, якія... Вось, растлумачу. Гэта перакладаецца як «скіпяціў гаўно». Ну, зрабіў хуйню. Разумееце, сэнс ёсць, таму што, ну, скіпяціць гаўно сапраўды хуйню зрабіць, так? Усе ведаюць, што гаўно трэба печ, так? Ну, на самой справе сэнс ёсць, разумееце. Гэта вельмі асэнсоўна. Так, ну, скіпяціць гаўно, ну, сапраўды хуйню зрабіць. Ну, таму, калі ты штосьці зрабіў, напрыклад, вось, сказаў вось жарт, так, папярэдні, як я похгаю над тым. Вось так сказаць, і гэта будзе смачна гучаць. Беларуская прымаўка? Я веду одну. Но она не про говно. Як? Я не про говно только. Яна не прагаў, ну, шкада, так. Пробачце. За копейку у церкві перня. Ну, а чаму не пра гаўно? А мне вельмі падабаецца сэнс. Ну, гэта азначае, што чалавек такі, яго можна купіць, ну, у любым выпадку. Там ён што заўгодна зробіць за копейку. Так, я правильно зразумеў? Ёсць такое за копейку у церкві перня? Так кажуць? Я правильно сказаў? Ну, а хто ведаў гэтую прымаўку? Ну, вось адзін чалавек там з задніх радоў. Ну, слухай, ну у меня нема про говно, сапраўды. У меня такие, я не ведаю, такие некие лайтовые, все там, не ведаю, кшталту от цяплосці не балять кости, ну типа такого. Это вы ведаеце гэта? Нет. Вельмі упэўненае не было. Ніхто не ведаў такі выраз ад цяплосці балять кости? Жар костей не ломит. Жар касцей не ломит. На абодвух мовах прыгожа гучыць. Я зразумеў сітуацыю, дзе яна можа спатрэбіцца. Дзе? Калі ты па Расіі едзеш у беларускім аўтобусе МАЗ, і ён пачынае гарэць, ты такі: ад цяплосці не баляць косці, похуй. Гэта рекламны слоган МАЗа. Ну і таксама пра гаўно атрымліваецца. Так, ну я яшчэ одну прымаўку кажу. Так, моя, любимую на трэцяй раскажу. Не аддаю. Так кажется, гэта таксама прымаўка, любимую не аддаюць? Да. Так, ну все, рассказываю. Так, сенс вось такі. Не, спачатку скажу, як гучыць. Гюлькімі похунуць сычтын. Перакладаецца літаральна вось як. Ты насрал на гаўно, якая выглядае як квіток.
як кветкі. Разумееце? Ну, сэнс ёсць. Гэта азначае... Ну, сэнс вы разумееце, што гэта азначае, што было нядрэнна, а ты зараз зрабіў увогуле яшчэ горш. Разумееце? А мне так падабаецца гэта ідэя, што было дзесьці гаўно, падобнае на кветкі. Ну, апошняя самая лева. Так, якая беларуская прымаўка? Так. Ты... Ну, Вась, гэта ўсе ведаюць. Я першы не чую, але мне падабаецца. Скажыце зноў. Ты дурны, ці ты з Вілейкі? А, ты дурны, ці ты з Вілейкі. Вілейка — гэта горад каля Мінска, калі я не памыляюсь, так? Каля Маладзечна, так. Ну, гэта вельмі далёка ад Мінска. Ты дурны, ці ты з Вілейкі. Ну, мне гэта падабаецца. Галоўнае, каб гэта не сказаць чалавеку з Вілейкі. Цікава, што кажуць у вілейцы. Ты дурны, ці ты з Маладзечна. Моя любимая. Я вельмі люблю. Мне маці шмат казала гэтую прымаўку, і таму яна моя любимая, і яна па сэнсу мне вельмі падабаецца, таму што так прыгожа гуляць словам гаўно я не бачу ніколі, каб так гулялі з гэтым. Прымаўка гучыць так. Остранун габалана сычма сандіялер гётун йохту. Перакладаю літаральна, вы ахуееце. Калі ты не насрэш перад тым, хто перад табой бзнуў, скажуць, што ў цябе няма дупы. Разумееце сітуацыю? Літаральна сітуацыя такая. Перад вамі хтось не бзнуў. Ну, там, пёрнуў, разумееце? Ну, як за капейку, можу сказаць. І калі вы перад ім не насрэце, то скажуць, што у вас няма дупы. Сэнс вы разумееце, які глыбокі? Сэнс у тым, што... Пераплюнуць чалавека нечым, ці што? Не, сэнс у тым, што калі хтосьці непаважліва да вас паводзіць сябе, трэба яго на месца паставіць. Ці скажуць, што ў цябе, што ты такі... Не дазваляй бздзеятельнасці, вось так. Ну, вось, беларускі аналог не дазваляю. Я просто цяжка уяўляю гэтую сітуацыю. Так гэтай сітуацыі сітуацыі няма. табой бзнуў, і ты, каб яго правучыць, пачынаеш... Просто... Дзе твой выйгрыш у гэтым? Ну, калі мы літаральна бярэм гэтую сітуацыю, то я ўпэўнены, што пасля гэтага бзнуць перад табой ніхто не будзе. Ну, а у вас якая прымаўка ёсць, напрыклад? Так? Вау. О! Нарэшце. Я быў упэўнены, што ёсць. Так. И так говно, и так насрато. Амаль падобная да наша. Всё. Гэта беларускае жыццё, сказала. Так, ну гэта падобна на наше, то, што насраў на гаўно падобнае на квіток. На кветкі. На квіток, блин. Блин, і так гаўно, і так насрата. Мне падабаецца гэта. Я нават гэта чуў. А вы чулі гэта? Але я чуў гэта на азербайджанскай мове. Так, ну это класна. Мне падабаецца. І так гаўно, і так насрата. Это калі ты збіраешься галасаваць на выбарах у коордынацыйную раду і знаёмішся са спісам. Все. Я маўчу. Беларусы за рускую мову могуць там забулі. Такое бывае ці не? Беларусу? Да. Вядома. Што, вядома, да? Ці не? Вядома, так. Вядома, так, ёсць такое? Ну, хто буліў? Ну, хто-небудзь тут па-любому. А? А, палітыкаў? Перыядычна, калі ты глядзіш Зянона, яго там розныя інтэрв'ю, яго там перыядычна там праскакваюць розныя словы не на беларускай мове. Сапраўды? Ну, на ангельскай ці што? На азербайджанскай. Ну, калі ў ангельскай мове ёсць такое слово, як «да», то так. А, да, ён кажа «да». Ну, перыядычна ў него праскаквае, і ты такі ўжо сидзіш, думаеш, блин, нават не хочацца ў камент зайсці, але думаеш, ну, блин, гэта Зянон. Толькі з-за аднаго слова з усяго інтэрв'ю сказаць, напісаць, чаму не на мове Зянон. У меня еще есть родная мова талыская.
Гэта лыж па нацыянальнасці. І яна не падобная на азербайджанскую. Хто-нибудь ведае талышскую мову? Вось, А колькі носьбітаў ёсць афіцыйнай інфармацыі? ну, там каля мільёна, я думаю, ёсць. Вау, ну это уже больше, чым носьбітаў беларускай. Сапраўды? Не, ну у нас не лічылі. Ну, у нас не лічылі. Я просто не разумею, каго ты зараз маеш пад намі. Беларусаў ці талышоў? Ну, талышоў так не лічылі прафесійна, разумееш? Таму што мы падзелены паміж двума краінамі, Азербайджан і Іран, і там ёсць талышы, і тут ёсць талышы. І там не асоба лічаць талышэй, і тут не лічаць талышоў. І ты не ведаеш, колькі. Таму я сам прыдумваю, колькі нас там. Мільён. Больш, чым носьбітаў беларускай. Але мова жывая, то бок. Мова жывая, таму што ў вёсках усе размаўляюць толькі на талышскай мове. А я ведаю талышскую мову так, горш за беларускую мову, горш за Азербайджан, горш за ўсе мовы, якія я ведаю, акрамя французскай, таму што французскай толькі жэмапель і ўсё. І у мяне заўсёды смешныя сітуацыі з маці, таму што, напрыклад, калі я з беларусамі і маці каля мяне, яна са мной размаўляе на азербайджанскай мове. Ну, каб не разумелі беларусы. А калі я з азербайджанцам сябрам, напрыклад, яна са мной размаўляе на талышскай мове, каб ён не разумеў, але я таксама не разумею. Ангельская мова вельмі... Як вы думаеце, было б лепей, каб усе размаўлялі на адной мове? Так. На талышскай... Не, на самой справе я вам так скажу. Вось, напрыклад, ёсць ангельская мова, быццам усе павінны яе ведаць. Але чаму не ведаюць? Іспанцы, яны таксама, ім не патрэбна гэтая мова, яны не вывучаюць яе. Французы, імперскі лад, яны таксама не вывучаюць. Яны такія вельмі нацыяналістычныя да сваёй мовы, вельмі любяць сваю мову, і на ангельскую не пераходзяць. Хто быў у Францыі, ведае, яны не любяць на ангельскай размаўляць. Немцам таксама не вельмі падабаецца, калі не на нямецкай размаўляеш з імі. І рускі таксама не любяць, таму што імперцы таксама і не любяць... І трэба вучыць мову. Трэба вывучыць мову, так. Я ўсіх разумею, таму разумею, што калі мы абярэм, усім светам абярэм мовай, адзінай мовай якую-небудзь беларускую, напрыклад, мову, да? Усе яе вывучаць. Чаму? Таму што не будзе вось гэтага гонару. Усё-такі французы... Ну, чаму не? Калі ўсе вучаць беларускую мову. Гэта не значыць, што французы прайгралі англічанам, калі яны вучаць беларускую мову. Разумееш? Гістарычна. І таму гэта не так складана. Бо гэта на самой справе крутая ідэя. А что тогда делать с глухонемыми? Ну, вось вучаць, да, і хай беларускую мову там размаўляюць. Што, складана? Блин, дарэчы, пра мову жэстаў. Вось гэта будзе сорамна, калі нават глуханемой вывучыць беларускую мову. Так прикол у тым, што мова жэстаў, яна аказвае... Я просто не так давно даведаўся. Я заўсёды думаў, што мова жэстаў, яна такая універсальная. То бок гэта фактычна такое эсперанта, ведаеш, што там умоўна нейкі глуханямы з Паўночнай Амерыкі можа зразумець глуханемога з Беларусі. Аказалася, мне знаёмы распавёў, не ведаю, год таму, што, оказывается, мова жэстаў, яна адрозніваецца ад краіны да краіны, што там адныя тыя ж словы могуць мець іншае значэнне. Як ён мне гэта тлумачыў, карацей. Калі паказаць на мове жэстаў, типа, вось так, і кулак, вусы і кулак паказаць, гэта ў Германіі значыць Гітлер. Калі вусы і кулак паказаць вусы і ўлада, калі больш падрабязна. Калі вусы і ўлада паказаць у Расіі, гэта значыць Сталін. Калі вусы і ўлада паказаць у Беларусі, гэта ад 2 до 6 год за параўнанне Лукашэнкі з Гітлерам. І сапраўды, реально такі факт, што вось, в прынцыпе, гэта паказваецца аднолькава, але розныя значэнні. Што вось, і мне гэта вельмі забаўляе гэты факт, што фактычна Лукашенко, Гітлер і Сталін на мове жэстаў гэта сінонімы. Што гэта не толькі мова жэстаў, гэта яшчэ і мова фактаў. І гэта чалавек, які мне гэта ўсё распавядаў, ён мне казаў, што ў Польшы, калі ты пакажаш вусы і ўладу, гэта значыць Лех Валенса. Лех Валенса, кіраўнік, які ўзначальваў рух «Салідарнасць», які змагаўся там з камуністычным рэжымам у 80-е, які там пасля вызвалення Польшы ад гэтай улады стаў там прэзідэнтам Польшы. Ты пачакай, вось так?
Ти сказав. Ну, зараз, типа, вуси і влада. Типа, кулак, який б'є у долоні. Ось. Почекай, да, Льва, Леха. до Леха Валенса, ну, до солідарності, до руху солідарності, як, кого показували так? Ну, Пілсудського хіба так. Пілсудського так показували? Ну, а зараз Пілсудського як показують тоді? Мені здається, коли так Пілсудського показували, ну, тоді ну, Леха Валенса зараз так повинно показувати. Ну, ці другі отрымливаються. Ну, Гітлера я б з Ігою показував. Больш зрозуміло, мені здається. Більш універсально. Больш універсально, так. Блін, мне, щиро кажучи, мені вельми подобається Лех Валенса, але не як політик, як персонаж, тому що він такий мемний доволі, але, ведаєш, неяк так по-доброму. Хто-небудь бачив гэты здымок мінулым годзе, там, дзе Лех Валенса ляжыць у ванне, якая цалкам запоўнена півам. Ён гэта сфотаграфаваў, размясціў у соцсетках. Я калі гэта пабачыў, у меня такая рэакцыя была, я думаў, блин, ніфіга сабе. Хоць нехта ў Польшы знайшоў кватэру з ваннай. Респект. Так, добра. Сёння давайте абярэм чалавека, каму падарым гэтую кнігу. Стывен Кінг «Зяння» ад Насты перакладчыцы. Як вас зовут? Янина. Яніна. Вось, Михась. Неправильно, я подарунки отдаю. Так, Янина, вы выиграли. Я не ведаю, як не пафосно сказаць. Яніна, дзякуй за ўдзел у гутарках, дзякуй, што гутарылі з намі. Вось Стывен Кінг, «Зяння» ад Насты перакладчыцы вам, і гэта выдавецтва Янушкевич. Выдавецтва Янушкевич. Дзякуй. Давайте попляшем. Так. І усім дзякуй, хто гутарыў. У наступным разе будзе тэма грошы. Прыходзьце абавязкова і таксама гутарыце з намі. Будзеце гутарыць? Будзеце гутарыць? Будзеце... Не, усе скажыце да, усе скажыце да. А цяпер усе ж скажыце так. Блин. А скажыце усе разам, чаму не на мове? Все, дзякуй, дзякуй, да пабачэння, дзякуй, што прыйшлі. Все, пакуль. Микита, для тебя у нас есть вось. Slime Licker. Toxic Waste. Берешь? Это новое. А, ну, поспробуй як. Так, почекайте. Ну что, як адчування? Так, подобається? Так. Правда? Ну, так, на что подобно смак?